Амаль 80 пытанняў за 3,5 гадзіны. Такія вынікі сустрэчы брастаўчан з кіраўніком горада. Частка пытанняў паступіла яшчэ напярэдадні па тэлефоне гарачай лініі і ад карыстальнікаў інтэрнэту. Стаяла чарга і каля мікрафона ў зале. Хотел вас спросить, вот когда появится пандус для движения людей с ограниченными возможностями, а также и колясок детских в городской поликлинике номер 2? Спасибо. На многія пытанні Александр Рагачук адказваў сам, а некаторыя пераадрасоўваў кіраўнікам адпаведных службаў, якія таксама прысутнічалі на сустрэчы. Тут же старшыня выканкама даваў і адпаведныя даручэнні. Какой бы там дальше на перспективу не было реформирования учреждений здравоохранения, под какие бы функции, все нужен пандус. Поэтому, Дмитрий, вопрос на контроле. Ирина Владимировна, оформляйте. Будем думать и будем делать. Экалагічная сітуацыя ў горадзе, правы жывёл, узаемадзеянне мясцовай улады і грамадскіх актывістаў, даступнасць дзіцячых садоў. Далёка не поўны спіс пытанняў да кіраўніка горада. Нярэдка размова перарастала ў гарачую дыскусію. Паднімаліся іншыя тэмы, звязаныя са штодзённым жыццём брастаўчан. Были заданы также наболевшие вопросы и по детскому оборудованию, и по дворовым территориям, и, значит, по дорогам нашего города были высказаны благодарности. То есть, как и положено, разговор был конструктивным, интересным. Свое пытанне задала і жыхарка Брэста Марына Банчук. Яе хвалюе захаванне гістарычнай памяці. Так нядаўна быў паспяхова рэканструяваны партызанскі праспект, але стэлу, прысвечаную партызанам-героям войны, адтуль прыбралі. Вопрос не столько о стеле, сколько установить памятный знак, чтобы я бы могла рассказать своему внуку о тех людях, которые в годы Великой Отечественной войны защищали нашу Родину и благодаря кому мы живем теперь в нашем государстве. Памяць партызан будзе ушанаваная, запэўніў старшыня гарвыканкама. Таксама у планах гарадскога кіраўніцтва усталяванне помнікаў паэту Александру Пушкіну і маршалу Ракасоўскаму. Прагучала свайго кшталту справаздача кіраўніка горада перад брастаўчанамі аб тых глобальных праектах, што рэалізуюцца напярэдадні тысячагоддзя Брэста. Заходні абход, Кобрынскі мост, школа на амаль 1500 дзяцей, рэканструкцыя набярэжнай. Зроблена нямала. Город обновляется, город строится, причем дорогостроящими объектами. Построить автовокзал, вот если вы не были, то я рекомендую посмотреть, а я ходил. Это сделано умнейшее действие руководства города, наших проектировщиков и, конечно, строителей. Хтосьці застаўся задаволены пачутымі адказамі, хтосьці не. Але ў адзін момант вырашыць усе праблемы немагчыма фізічна, падкрэсліў Александр Рагачук. Працаваць над гэтым трэба планамерна. Видите, опасения людей, что после тысячелетия город прекратит свое развитие. Вот это меня немножко насторожило. Поэтому следующая встреча будет посвящена формированию нашей инвестиционной программы благоустройства на 2020 год. Люди должны понимать, что тысячелетием жизнь не заканчивается, что темпы, которые мы набрали в вопросах благоустройства, в вопросах развития, должны быть продолжены дальше. Чакаецца, што наступная сустрэча старшыні брэсцкага гарвыканкама з жыхарамі горада адбудзецца пасля святкаванняў у канцы гэтага года. Валенцін Бойка, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».